Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Тэма «Віцебскія евангельскія прапаведнікі». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Як і калі з'явілася евангельская вера ў горадзе над Двіной? Дзякуй за пытанне. Мне здаецца, што калі кажам пра евангельскую веру у такім глобальным сэнсе, то гэта яшчэ 1413 год. Геранім Пражскі атрымаў ахоўную грамату ад вялікага князя літоўскага Вітаўта і прапаведаваў у Полацку, Віцебску і Вільні. Ну, верагодна, што тады з'явіліся евангельскія вернікі. Мы таксама ведаем, што ў 16 стагоддзі ў Віцебску быў кальвінскі збор. Але такі вось бесперапынны евангельскі рух, пра які мы сёння кажам, ён адносіцца да 80-х гадоў 19 стагоддзя. Нам трэба сказаць, што быў такі чалавек, які спрычыніўся да з'яўлення евангельскай супольнасці. Яго звалі Кузьма Якаўлеў. Ён нарадзіўся непадалёк ад Віцебску у сялянскай сям'і, прыкладна ў 1828 годзе. Ён служыў у войску, 10-м інгенмарландскім палку, быў у розных мясцінах Расійскай імперіі, дзе пазнаёміўся з евангельскімі хрысціянамі. І ўжо ў 1883 годзе пра яго ёсць сведчанні праваслаўнага святара Зубкоўскага, што ён пачаў евангельскую пропаведь у самім Віцебску. І ў гэтым сэнсе вось з яго і пачалося. А што вядома пра першых вернікаў першай баптысцкай супольнасці ў Віцебску? Наконт першых вернікаў. Ну, трэба сказаць, што вельмі цікавы момант у паліцэйскім данясенні пра прапаведніцкую дзейнасць Кузьмы Якаўлева мы знаходзім такія звесткі. Тлумачыў Евангелля на 3 мовах. У яго было з сабой Евангелля на польскай мове, на расейскай і на царкоўна-славянскай. А ён прапаведаваў у шляхецкім засценку тройчын ці трайчын. Прапаведаваў у сям'і Лукаша і Юстыны Арэхаў. І ён казаў, такі спосаб быў у яго пропаведзі. Вось паглядзіце, гэта напісана па-руску, гэта па-польску, гэта на царкоўна-славянску. І вытлумачваў пэўныя праўды з Евангелля сваім слухачам. Хіба што першымі вернікамі гэта былі дробная шляхта, для якіх была знаёмая польская мова, таму што ён меў заўсёды з сабой польскія евангелі, для якія ведалі расейскую мову. І так ці інакш царкоўна-славянская налічылася як бы мовай, якой сама раней з'явілася евангелі, якая была вядома самому Кузьму Якаўлеву. Ну вось просты селянін, а 3 мовы ведае. Таму і слухачы, нягледзячы на тое, што яны былі там сялянамі ці дробнай шляхтай, яны вось валодалі вось гэтым моўнай разнастайнасцю. Таксама былі месцічы з гораду Віцебска, і мы можам сказаць, што людзі былі пісьменныя і больш-менш адукаваныя. Распавядзіце, калі ласка, пра другую хвалю евангельскага прабуджэння ў Віцебску і яго лідара. Сапраўды, калі мы кажам пра першую хвалю, то ад пропаведзі Кузьмы Якаўлева пакаяліся яшчэ цэлая сям'я Каранеўскіх. Яўхім і Васіль Каранеўскі сталі зноў вялікімі такімі прапаведнікамі. Ім было забаронена прапаведаваць. Афіцыйна было забаронена прапаведаваць, нават такі на ўзроўні губернатара выйшаў. У 1886 годзе адбыўся суд. Кузьму Якаўлева выслалі ў Закаўказе, Каранеўскіх асудзілі на розныя турэмныя тэрміны, і фактычна першая такая вось пропаведь заглухла. Мы ведаем, што вернікі яны збіраліся ў доме Настасі Баўтуты, якая хіба што працягвала прымаць супольнасць, але ўжо не было такіх публічных служэнняў. І да 1905 году ёсць вельмі мала звестак, ці збіраліся вернікі, ці не збіраліся, але ўжо з 1905 году пачынаецца новая хваля, ў прынцыпе, як і на Гомельшчыне. І яна звязана з такім вельмі цікавым афіцэрам расійскай імператорскай арміі Гуга Шэнгертам, афіцэр-артылерыст дзвінскай крапасной артылерыі, латыш па нацыянальнасці. Ён пакаяўся і пачаў прапаведаваць у Віцебску. Ён прапаведаваў некалькі гадоў, а ў 1909 годзе быў атрыманы афіцыйны дазвол на правядзенне служэння ў Віцебску. Гэта была вялізная перамога. Ён быў звязаны таксама з таварыствам Сіняга крыжа, гэта значыць таварыствам цвярозасці. Тады была вельмі вялікая праблема ў грамадстве, гэта п'янства, алкагалізм, было вельмі шмат людзей, якія былі ў залежнасці.
ад гэтага граху. Адзіны спосаб, які быў дзейсны ў гэтым сэнсе, гэта пропаведь Евангелия. Пропаведь Евангелия, якая, ну, можна сказаць, змяніла жыццё многіх віцебчукоў. Таму вось царква новая і першы яе пастар вось быў такі былы афіцэр Гуга Шэнгерт. Якія яшчэ спосабы евангелізацыі выкарыстоўвалі віцебскія прапаведнікі? Вельмі цікавы момант, што мы ведаем пра спосабы евангелізацыі, зыходзячы з ужо паліцэйскіх данясенняў. Аднойчы, гэта было ў 80-е гады 19 стагоддзя, паліцыя прыйшла на малітоўны сход. І яна знайшла некалькі малітоўных брашураў. Больш дакладна 12 малітоўных брашураў, які напісалі, што такое малітоўныя брашуры ў іх разуменні. Но мы разумеем, што это евангелізацыйныя, дзе распавядаецца пра місію Ісуса Хрыста на зямлі, і таксама некалькі спеўнікаў. Было вельмі дзіўна, што, ну, для паліцэйскіх, што гэтыя людзі, яны спяваюць па гэтых спеўніках і вельмі шмат ведаюць спеваў на памяць. А на рынку, на віцебскім рынку, яны проста раздавалі гэтыя брашуры. Таму што Евангелие, новы запавет тады карысталіся вялікай папулярнасцю. І вось гэтыя брашуры пасля знаходзіліся ў многіх людзей. Некаторыя іх прыносілі праваслаўным святарам на праверку, некаторыя траплялі ў паліцыю, але мы ведаем, што, напрыклад, такі быў Парфён Нагібаў, былы жаўнер сямёнаўскай лейб-гвардыі гвардзейскага палка, які пакаяўся ў Петербургу і прыехаў, ён раздаў не менш за 60 брашураў. Таму усялякія спосабы былі. Што, на вашу думку, давала сілу і нязломнасць лідарам евангельскага прабуджэння? Дзякуй за пытанне. Мы ведаем вельмі важны такі факт, што некалькі разоў забаранялі прапаведаваць Кузьму Яковлеву, Васілю і Матроне Каранеўскім, і яны гэта не выконвалі. Яны кажуць, што мы грунтуемся на волі Божай, і для нас яна вышэйшая за волю чалавечую. Мы не можам не прапаведаваць. Яны паверылі настолькі моцна, што іхныя сведчанні проста запісаныя ў паліцэйскіх пратаколах. І кажа, ну калі сам Ісус Христос адкрыўся, і сам Ісус Христос прамовіў, і я не магу маўчаць, гэта як агонь ува мне гарыць. Напрыклад, Васіль Каранеўскі казаў. Напрыклад, Кузьма Яковлев, ён быў краўцом, ён шыў вопратку і якасна шыў. Ён хадзіў па дамах. Кажа, яго запрашалі ў розныя дамы, і ён там мог прапаведаваць. І ён дзе мог прапаведаваў. Васіль Каранеўскі бондар, рабіў розныя цеслярскія вырабы, і там, дзе ён працаваў, там ён прапаведаваў. Усе з імі знаёмыя людзі казалі, што гэта выдатныя прапаведнікі і гарачыя прапаведнікі. Сам Господ Ісус Христос даваў ім сілу. Наш сусветна вядомы суайчыннік Францыск Скарына у сваёй прадмове да Бібліі называў святое пісанне лекамі для душы. Людзі іх шукаюць, таму што не знаходзяць супакою для свайго сэрца. У іх не атрымліваецца самастойна вырашаць штодзённыя праблемы. Першыя хрысціяне разумелі, што Евангелие – лепшы адказ на праблемы грамадства. Ці было лёгка прапаведаваць апосталу Паўлу і нашым гістарычным героям? Не. Аднак, нягледзячы на ўсе перашкоды, данесці ісціну міру, якому балюча, справа пачэсная. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!